Каго сабраўся карміць Лукашенка? Што пра свае памылкі і страхі кажа Лідія Ярмошына, а таксама у каго і на што просіць грошай Мікалай Карпянкоў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенка сабраўся карміць народ бульбай, але не беларускі, бо да сваіх у яго, як звычайна, зноў прэтэнзіі. Сёння Лукашенка прымаў губернатара Калінінградскай вобласці Расіі і, як заўсёды, не абышлося без гучных заяваў. Так Лукашенка заявіў, што перажывае за гэтую вобласць і за яе нават адчувае сваю адказнасць, а затым паабяцаў накарміць расіян, у тым ліку і бульбай, якой не хапае самім беларусам. Будьте уверены, что, несмотря на определенные проблемы с логистикой, мы нужное количество поставим продуктов питания, всяких, в том числе и картошки несчастной. Мне уже сегодня правительство доложило, что свежая молодая картошка беларуская на прилавке пошла. Свой жа народ Лукашенка згадаў з папрокамі, паўтарыўшы, што беларусы кепска працуюць, таму, маўляў, прыходзіцца прывозіць мігрантаў. У нас есть у кого учиться, давайте будем откровенны, европейцы в этом плане молодцы. Я часто привожу в пример дефицит трудовых ресурсов. Вот поехали к нам люди с известных регионов. Наши говорят, как это так, вот это. Хорошо. Мы никого сюда, у нас жестко это контролируется, никаких мигрантов. Тогда производительность труда надо как в Евросоюзе. 3-5 раз выше. Новыя падрабязнасці пра паездку Лукашэнкі ў Кітай паведаміў яго топ-чыноўнік. Віцэ-прэм'ер Мікалай Снапкоў, які асабіста ўдзельнічаў у гэтым візіце, расказаў, як праходзіў той самы сямейны абед Лукашэнкі і Сі Цзіньпіна. Па словах Снапкова, там прысутнічала не толькі жонка Сі Пэн Люань, але і іх дачка Сі Міндзе. Как вы думаете, какие отношения и в какой атмосфере проходил визит, встреча, обед, когда была его дочь, когда была госпожа Пэн Люань, когда был товарищ Си Цзиньпин сам, встретились два друга. І гэта сапраўды адметна, бо дачка кітайскага лідара вядзе вельмі непублічны лад жыцця. Інфармацыі пра яе ўвогуле няшмат. Вядома, што дзяўчына вучылася ў Гарвардзе, дзе вывучала англійскую мову і псіхалогію. Чым яна займаецца цяпер, дакладных звестак няма. На публіцы разам з бацькамі Сі Міндзе з'яўлялася ўвогуле толькі аднойчы. Гэта было яшчэ ў 2013 годзе на святкаванні кітайскага Новага года. Цяпер жа фотаздымкаў з таго сямейнага абеда Лукашэнкі і Сі таксама не показалі, а ніводнага кадра не апублікавалі ані кітайскія прапагандысты, ані іх беларускія калегі. Нават Наталля Эйсмонт, якая любіць хваліцца любым целарухам яе начальніка, захоўвае маўчанне. Канешне, у сацыяльных сетках адразу пачаліся абмеркаванні, а ці не паехаў такім чынам Лукашенка сватаць свайго сына Мікалая за кітайскую прынцэсу, бо вядома, што Мікалай таксама прымаў удзел у той паездцы. Але ж будзем шчырымі, што гэта нават не версія, а плёткі і жарты інтэрнэт-гумарыстаў. Да таго ж Мікалаю Лукашэнку ўсяго 20 гадоў, а дачцэ Сі ўжо 32. Але ж гэтае беларуска-кітайскае сяброўства атрымала нечаканы працяг ужо праз пару дзён пасля вяртання Лукашэнкі на радзіму. Падчас агляду нацыянальнага футбольнага стадыёна, які ў суботу адкрылі ў Мінску, Лукашенка прапанаваў паставіць каля яго ўваходу помнік старшыні Кітая Сі Цзіньпіну. Маўляў, такі помнік будзе дарэчы, бо менавіта Кітай дапамог пабудаваць гэтую спартыўную арэну. А падчас цырымоніі адкрыцця стадыёна Лукашенка яшчэ раз публічна падзякаваў Сі Цзіньпіну і ўсім кітайскім партнёрам за іх унёсак. Дарэчы, адна скульптура каля ўваходу на арэну ўжо ёсць. Там стаяць беларускі і кітайскі футбалісты. Лідія Ярмошына расказала пра свае галоўныя страхі і галоўныя памылкі. Былая старшыня Цэнтрвыбаркама працягвае хадзіць па тэлеперадачах. Цяпер у чарговым эфіры яна расказала пра сваё цяперашняе жыццё. Напрыклад, Ярмошына, якая даўно абкладзеная заходнімі санкцыямі, спрабуе цяпер зрабіць выгляд, што ёй у Еўропу асабліва і не трэба, пры тым, што раней яна з ахвотай падарожнічала па Італіі і нават ездзіла ў Парыж. Давно приняла решение, что я по частным поездкам не езжу в страны, где не говорят по-русски. А вось гаворачы пра свае страхі, Ярмошына адзначыла, што пазбягае незнаёмых людзей і пабойваецца публічных месцаў. Я, особенно когда я стала известна, я не могла быть свободна в предпочтениях в одежде. Не могла ходить к друзьям на свадьбу их детей, потому что там собиралось очень много незнакомых людей. Вообще какие-то мероприятия стали для меня запретными.
там, где много чужих людей, там, где есть возлияние, извините, там, где тебя могут сфотографировать. Я, например, скажем так, не пойду я в общественную баню. Просто потому, что меня боюсь. Да в бассейн даже общественный не пойду. Хотя я плаваю, но я плаваю там, где ты один в бассейне, в закрытом комплексе. Адметная і яшчэ такая цытата былой чыноўніцы. Для меня женщина – это прежде всего символ матери и хозяйки. Я считаю, что если ты успешная карьеристка, но при этом плохая мать, и в доме у тебя холодно и неуютно, то ты в жизни не состоялась. Нагадаем, што адзіны сын Ярмошынай памёр маладым, а з мужам яна даўно развялася, таму, карыстаючыся фразамі самой жа чыноўніцы, наўрад ці ў яе хаце цёпла і утульна. Ну і калі вы чакалі, што пад канец жыцця Ярмошына неяк асэнсавала, што яна нарабіла, то не чакайце, бо галоўнай сваёй памылкай яна назвала не шматлікія фальсіфікацыі на выбарах, а, цытата, «свае няўдалыя шлюбы». Загадкавыя героі і падзякі ад Лукашэнкі. Выданне «Флагшток» заўважыла незвычайную навіну. Гомельскі аблвыканкам даў справаздачу аб узнагароджванні прадстаўнікоў службаў і ведамстваў Гомельшчыны, пры гэтым не паведаміўшы прозвішчы ўзнагароджаных і не назваўшы нават тыя самыя службы і ведамствы. Пры гэтым падзея яўна не шараговая, бо ўручалі ўзнагароды не толькі старшыня аблвыканкама, але і кіраўнікі вельмі важных сілавых ведамстваў Лукашэнкі. Напрыклад, для цырымоніі ў Гомель прыехалі асабіста дзяржсакратар Рады бяспекі Александр Вальфовіч і старшыня КДБ Іван Церцель. Такога раней не здаралася, а ў афіцыйным паведамленні адзначаецца, што невядомая ўзнагароджаная цытата за ўзорнае выкананне службовых абавязкаў. Там жа кажуць, што ўзнагароды раздалі ажно па асабістым даручэнні Лукашэнкі за эфектыўнае выкананне значных дзяржаўных задач, якіх менавіта задач зноў жа не кажуць, але ж ёсць адна зачэпка. Акрамя тых загадкавых герояў, іншых узнагароджаных усё ж паказалі, і адзін з лаўрэатаў гэта Дмітрый Старасценка, генеральны дырэктар прадпрыемства Гомель Аблаўтатранс і дэпутат аблсавета. Ён вядомы тым, што удзельнічаў у фальсіфікацыях выбараў прэзідэнта, але іншыя ўзнагароджаныя гэта нечакана медыкі, як са станцыі хуткай дапамогі, так і з клінічнага шпіталя. Таму існуе версія, што ўсе гэтыя людзі могуць быць звязаныя з абменамі палонных паміж Украінай і Расіяй, якія рэгулярна адбываюцца праз тэрыторыю беларускай Гомельскай вобласці. Гомель Аблаўтатранс дае для гэтага аўтобусы, а дактары могуць мець дачыненне да аказання медыцынскай дапамогі расійскім вайскоўцам пасля абмену. Танцы Лукашэнкі ці наша любімая рубрыка без каментарыяў. Цяпер старэйшы сын Лукашэнкі Віктар ездзіць па Беларусі з так званым спартова-культурным фестывалем «Вытокі». Праводзіць гэта звычайна ў малых гарадах, і ў гэты раз фестываль прымалі паставы. Віктар Лукашенка адзначыўся там не толькі выступам на цырымоніі адкрыцця, але і вось такімі танцамі. За апошнія некалькі дзён адбыўся цэлы шэраг трагедый, якія скончыліся гібеллю ажно 10 чалавек. Так, у Столінскім раёне 37-гадовага мужчыну забіла маланкай. Пад Івацэвічамі легкавік пераехаў мужчыну, які ляжаў проста на дарозе, а пад Рэчыцай бык забіў пенсіянера проста на вачах яго сваякоў. У Смалявіцкім раёне пад Мінскам адбылася страшная ў сваім цынізме гісторыя. Там 40-гадовая жанчына села за руль легкавіка і збіла 70-гадовую пенсіянерку, якая ехала на ровары ўздоўж праезнай часткі. Пасля сутыкнення кіроўца не толькі не выклікала хуткую, але і з'ехала з месца здарэння, пакінуўшы пенсіянерку паміраць на дарозе. Пазней кіроўцу затрымалі і высветлілася, што за руль яна села нецвярозай, а па выніках экспертызы аказалася, што і загінулая пенсіянерка ехала на ровары таксама на падпітку. У Мінску 88-гадовы кіроўца раптам уехаў у машыну на суседняй паласе. Аказалася, што мужчыну стала кепска проста падчас руху, і ён памёр на месцы здарэння. Яшчэ адзін
Адзін мінчук сканаў проста пасярод белага дня ў рэстаране «Бургер Кінг». Відавочцы выклікалі хуткую, але рэанімаваць мужчыну не змаглі. На Гомельшчыне 20гадовы хлопец, які не меў правоў кіравання, вырашыў пакатаць на машыне 14гадовую дзяўчыну. Але ўсё скончылася бядой, бо юнак не справіўся з аўто і на павароце вылецеў на ўзбочыну. Машына перакулілася і пасажырка загінула на месцы. Сам жа гора-кіроўца збег з месца трагедыі, але пазней яго адшукала міліцыя. Пад Полацкам прычэп, які адарваўся ад аўтамабіля, уляцеў у лесавоз. Ад удара грузавік з'ехаў з дарогі на ўзбочыну і ўрэзаўся ў дрэва. Кіроўца велікагруза загінуў. Таксама адразу некалькі фатальных аварый здарыліся ў Брэскай вобласці. На трасе пад Баранавічамі кіроўца падчас развароту не уступіў дарогу машыне, якая ехала ў крайняй левай паласе, і сутыкнуўся з ёй. У выніку сам кіроўца загінуў, а яго пасажыры, 46гадовая жанчына і 13гадовы хлопчык, знаходзяцца ў рэанімацыі ў цяжкім стане. У самім жа Брэсце ў ДТЗ загінулі матацыкліст, які не меў правоў, і яго пасажырка, прычым абодва дарослыя людзі. Кіроўцу было 33 гады, а жанчыне 55. Вядома, што матацыкліст не справіўся з кіраваннем на хуткасці і уляцеў у металічную агароджу. Скандальныя ролікі ў сацыяльных сетках скончыліся прыходам сілавікоў. У тыктоку з'явіліся адразу некалькі відэа, на якіх школьнікі рвуць экзаменацыйныя білеты па гісторыі Беларусі. Шмат хто суправаджае гэта лаянкай. Ура, сдали историю. Идем заливаться сегодня. Пошла на эта история. Праз некаторы час з'явілася відэа з тымі жа школьнікамі і іх выбачэннямі ў традыцыйным для беларускіх сілавікоў стылі. Хлопцы Павел і Даніла прынеслі кветкі да манумента перамогі, а таксама яны прамовілі, як ім сорамна, як яны паважаюць Беларусь, яе гісторыю і герояў вайны. Здравствуйте, меня зовут Павел. Я хочу извиниться за то, что порвал билеты по истории Беларуси. Честно говоря, в тот момент я не думал, что это что-то большее, чем просто школьные экзаменационные билеты. Я не воспринимал это как часть истории Беларуси или как нечто важное. Для меня это был просто стресс, страх перед экзаменом и усталость. Я понимаю, что поступил неправильно. Я никого не хотел оскорбить, тем более как-либо проявить неуважение к своей стране. І не думал, что это может быть воспринято так серьезно. Між тым, у сеціве ёсць каля дзясятка такіх відэа, дзе і рвуць ці паляць такія ж экзаменацыйныя білеты, але чаму менавіта экзамен па гісторыі Беларусі выклікае ў школьнікаў такую нянавісць, зразумела не вельмі. Хто дае грошы сілавікам Лукашэнкі на выхаванне беларускіх дзяцей? Год таму ў Беларусі з'явіўся фонд пад назвай «Маладая гвардыя». Ён тут жа аб'яднаў усе вайскова-патрыятычныя клубы на базе структур унутраных войскаў міліцыі, і цяпер такіх клубаў ужо 22. У іх беларускіх дзяцей адзяваюць у камуфляжную форму і рыхтуюць да кар'еры сілавікоў ці вайскоўцаў. Цяпер партал «Зеркала» здабыў цікавы дакумент. Гэта закрыты ліст намесніка міністра ўнутраных спраў Мікалая Карпянкова, у якім ён звяртаецца асабіста да міністра прамысловасці Беларусі Александра Яфімова. Карпянкоў выказвае вялікую удзячнасць за падтрымку і практычную працу, накіраваную на развіццё ўнутраных войскаў і ўмацаванне нацыянальнай бяспекі Рэспублікі Беларусь. Пасля сілавік апісвае працу патрыятычных клубаў і фонду «Маладая гвардыя», а таксама адкрыта просіць у міністра грошай. Цытата. «Паважаны Александр Уладзімірович, ведаючы вас як чалавека дзяржаўнага мыслення, прашу разглядзець магчымасць аказання бязвыплатнай спонсарскай дапамогі фонду «Маладая гвардыя». Канец цытаты. Адметна, што Карпянкоў не называе дакладную суму, якую спадзяецца атрымаць ад дзяржаўных прадпрыемстваў, але адзначае, што падтрымка патрэбная, цытата, на сістэмнай аснове ў выглядзе грашовых сродкаў. То бок ён разлічвае не на адзінкавую выплату, а на рэгулярнае ўтрыманне. У тым жа лісце міністру прамысловасці прапануецца самому вызначыць, якія прадпрыемствы будуць плаціць, аднак пытанне ўжо нібыта папярэдне ўзгодненае з дырэктарам інтэграла Андрэем Буйневічам. Адказу на гэты ліст у журналістаў няма, але выглядае, што міністр даў згоду і узгадніў спонсорскую дапамогу маладой гвардыі ад інтэграла, бо апошнімі месяцамі школьнікаў у форме рэгулярна пачалі вазіць на экскурсіі менавіта на гэтае прадпрыемства, а ў сацыяльных сетках маладой гвардыі пачалі спяваць прадпрыемству дыфірамбы, пры тым, што раней інтэграл там увогуле ніколі не згадавалі.
Тым часам маладога выпускніка Акадэміі міліцыі асудзілі па вельмі рэдкім артыкуле. Антону Табашнікаву 28 гадоў. Ён родам з Пінска, і вядома, што ён вучыўся па спецыяльнасці правазнаўства на кафедры адміністратыўнай дзейнасці органаў унутраных спраў факультэта міліцыі. У інтэрв'ю газеце «На стражы» ён казаў, што плануе быць ваенным юрыстам. Пазней хлопец паралельна паступіў у інстытут бізнесу БДУ, які скончыў па спецыяльнасці бізнес-адміністраванне. Цяпер жа прозвішча мужчыны ўсплыло на судзе па незвычайным крымінальным артыкуле – парушэнне патрабаванняў па ахове дзяржаўных сакрэтаў. Што дакладна здарылася, невядома, але, напрыклад, па такім артыкуле могуць асудзіць, калі чалавек выехаў за мяжу, але не паведаміў пра гэта загадзя і незаконна перамясціў дзяржаўныя сакрэты, носьбітам якіх ён з'яўляецца. Паколькі па гэтым артыкуле не так шмат судовай практыкі і мала канкрэтыкі, цяжка сказаць, што менавіта зрабіў Табашнікаў. Мяркуючы па статусе адбывае пакаранне і поўнай неактыўнасці ў сацыяльных сетках, ён атрымаў прысуд, звязаны з пазбаўленнем волі, і быў адпраўлены ў калонію. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.